Вітаю всіх. Я Дар'я, замінники яна Єни. Єни. Ось. Сьогодні я буду розповідати вам про фемінітиви і інклюзивну мову, як ви ведаєте. Трошки про мене. Я філологиня. Займаюся філологією вже більшу частку життя, можна сказати. Така 14 гадоў будзе. Вось. Таксама я пісьменніца, феміністка, актывістка. Да. Вось. Давайте тады пачынаць. Што такое фемінітывы? Што такое фемінітывы? Чым іхняя роля і ў чым іхняя значнасць? Гэта тое, пра што мы найперш будзем сёння размаўляць і пра што будзе наш асноўны блок. Фемінітывы — гэта назоўнікі жаночага роду, якія акрэсліваюць прафесіі ці іншую прыналежнасць ці ўласцівасць, часцей за ўсё парныя з мужчынскімі аднакаранёвымі назоўнікамі. Што гэта значыць? Пра прафесіі, я думаю, у цэлым зразумела. Калі мы маем нейкую прафесію, якая усім вядомая у мужчынскай форме, мы можам яе мець і ў жаночай форме. І гэта ёсць фемінітыў. Таксама, калі мы кажам пра прыналежнасць і уласцівасць, гэта звычайна прыналежнасць, напрыклад, нацыянальная, беларуска, напрыклад. Калі мы кажам пра ўласцівасць, гэта можа быць апісанне пэўнай дзейнасці ці пэўнай рысы характару. Напрыклад, суперніца гэта можа быць, ці адраджэнка. Гэта жанчына, якая займаецца дзейнасцю адраджэння. Вось. Калі вам штосьці будзе незразумела, то вы можете пісаць пытанні ў чат, і мы потым да іх дойдзем, калі будзе частка з пытаннямі. Фемінітывы утвараюцца з дапамогай суфіксаў, часта ад аднакаранёвых слоў, напрыклад, з мужчынскімі, альбо проста ад назоўнікаў альбо дзеясловаў, якія пазначаюць пэўную дзейнасць альбо уласцівасць ці прыналежнасць. Якія гэта могуць быць суфіксы? Самы прадуктыўны і нейтральны суфікс, калі мы кажам пра фемінітывы ў беларускай мове, гэта суфікс «ка». Таксама крыху менш прадуктыўныя, але таксама адносна прадуктыўныя суфіксы «ін», «ын», «іц», «ыц». Яшчэ менш прадуктыўныя «ес», «эс», «ух» і зусім мала прадуктыўны «оўк». Таксама тут вы бачыце суфіксы «ш» і «ч» з пытальнікамі. Чаму яны з пытальнікамі? І што такое прадуктыўны ці непрадуктыўны? Прадуктыўны значыць, што гэта у нашым выпадку суфікс, які вельмі шмат прадукуе у мове слоў. Калі гэта не надта прадуктыўны суфікс, это значыць, што вельмі маленькая альбо абмежаваная колькасць слоў з ім утвараецца. Спадзяюся, зразумела. Вось. Дык вось, суфіксы «ш» і «ч» у нас ёсць да іх пытанні, таму што у нас ёсць пытанні, наколькі яны у цэлым беларускія і наколькі яны прадуктыўныя і ці патрэбныя яны ва ўтварэнні фемінітываў. Мы трошкі больш пра гэта пагаворым далей. Вось прыклады. Думаю, большую частку гэтых словаў вы ўсе ведаеце ці прынамсі чулі. Доктарка, настаўніца, пісьменніца, бягуха,
псіхалагіня, палітыкеса, спарток. Як вы можаце бачыць, я намагалася прадставіць словы з рознымі суфіксамі, каб было адлюстравана, што гэтыя суфіксы, пра якія мы толькі што з вамі размаўлялі, вось як яны выглядаюць на практыцы. Доктарка з суфіксам к, настаўніца іц, пісьменніца іц, бягуха х, ух, псіхалагіня ін, палітыкеса с, спартоўка ок. Таксама ёсць такое пытанне агульнага роду. У беларускай мове ёсць пэўныя назоўнікі агульнага роду. Гэта такія словы, як калега, суддзя, старшыня, зараз скажу, які яшчэ, суразмоўца, бізнэсоўца. І калі у нас ёсць назоўнік агульнага роду, это значыць, што ён у залежнасці ад сітуацыі можа паводзіцца як мужчынскі альбо як жаночы. Напрыклад, мой добры калега, мы кажам пра мужчыну, моя добрая калега, мы кажам пра жанчыну. Адпаведна, мы вызначаем род гэтага назоўніка астатнімі словамі, якія побач з гэтым словам мы ставім. Часта апошнім часам я бачу ўжыванне слова каляжанка у якасці фемінітыва ад калегі. Але я лічу, што гэта не зусім правільна, таму што слова каляжанка беларускае, і яно не з'яўляецца, прынамсі, арыгінальна, не з'яўляецца фемінітывам ад калегі, таму што калега у нас слова агульнага роду, і яно, як я ўжо сказала, можа быць жаночым абсалютна натуральна. Калежанка гэта слова, якое у арыгінальным значэнні значыць добрая сяброўка. Вось. Але ўсё часцей яно ўжываецца у якасці фемінітыва. Не думаю, што гэты тренд можна спыніць, але я думаю, што добра ведаць, што тут адбываецца з гэтым. Далей. Дык тренд гэта ці традыцыя, фемінітывы. Насамрэч, фемінітывы існавалі у тады старабеларускай мове ўжо 15-16 стагоддзі. Самыя першыя фемінітывы можна знайсці нават у 14 стагоддзі, праўда, іх было зусім мала. І у 15-16 стагоддзі іх было зафіксавана каля 130. У слоўніку Язэпа Цехінскага, які ахоплівае лексіку 19 стагоддзя, іх было каля 600, прычым каля 300 з іх былі фемінітывамі, якія пазначаюць прафесіі. У 20 стагоддзі іх стала нашмат больш, іх стала больш за 2000. А сёння яны налічваюць больш за 3000. Я думаю, чым далей, тым больш іх будзе. Гэта не толькі слоўнікі, гэта ў цэлым пра існаванне гэтых словаў у медыйнай прасторы і паўсядзённым маўленні паўсюль. Таксама я прапанавала вам пару цытатаў з гістарычных прыкладаў ўжывання. Я кажу пра класічныя творы беларускай літаратуры. Такія пісьменнікі, як Якуб Колас, Янка Брыль, Кузьма Чорны і Михась Зарэцкі вельмі шмат ужывалі фемінітывы, пры тым, што складана сказаць, што іхняя літаратура мае нейкі феміністычны характар. То бок гэта нам паказвае, што фемінітывы для беларускай мовы абсалютна натуральныя і не нясуць пад сабой маркер
феміністычнай павесткі, можна сказаць, да? Вы можете прачытаць гэтыя цытаты. Вось таксама Алексей Карпюк, беларускі пісьменнік, кого, может быць, не ўсё ведаюць. Ён пісаў падчас Савецкага Саюзу, быў народжаны у сучаснай Польшы, гэта была не Польша, да? Вось. І тут цытата з ягонай кнігі пра Другую сусветную вайну. Рухаемся далей. Русіфікацыя. У беларускай мове суфікс «к», про які я ўжо сказала, што ён з'яўляецца самым прадуктыўным ва ўтварэнні фемінітыву ў беларускай мове, не мае адмоўнага пагардлівага адцення. У параўнанні з рускай мовай, дзе суфікс «к» і іншыя суфіксы, якія твараюць фемінітывы, часта несуць у сабе пагардлівае негатыўнае адценне. І пад уплывам русіфікацыі ў розныя часы ўжыванне фемінітыву ў беларускай мове абмяжоўвалася. Гэта можна заўважыць і ў часы расійскай імперыі, і за савецкім часам, і апошнім часам таксама. Напрыклад, у газеце «Звезда», якую, я думаю, все ведаюць, за савецкім часам, напрыклад, у 70-тыя было нашмат больш фемінітываў, чым зараз, што, я думаю, досыць цікава, тому што можна падумаць, што фемінітывы — гэта тренд, які зараз толькі ўзнік. Вось. Але не, фемінітывы былі ў беларускай мове заўжды. Прынамсі, вельмі давно. Да? Напрыклад, зноў жа ў газеце «Звезда» яны пісалі спакойна «загадчыца», раней калісьці «загадчыца аддзелу», зараз пішуць «загадчык». Вось. Таму што пад уплывам ад рускай мовы нам прыносіцца гэтае адмоўнае пагардлівае адценне. І мы думаем, што гэта непрыгожа, гэта ненатуральна. Але насамрэч гэта не так. Мы падышлі да нашага інтэрактыўнага блоку. Давайце ўтворым фемінітывы ад гэтых слоў, якія я тут вам напісала. Пішыце ў чаце. Будзем глядзець. Некаторыя прасцейшыя, некаторыя больш складаныя. Я зараз пагляджу чат. Пішыце. Пачакаем пару хвілінак і потым разбярем. Таксама, калі ёсць нейкія пытанні, пішыце таксама, будзем іх разбіраць. Так, пра забарону фемінітываў. Так, недавно была такая рэч. Мы, напэўна, зараз не будзем гэта абмяркоўваць, але непазбежна расійскамоўная прастора і расійскамоўныя тэндэнцыі ўплываюць на беларускую мову і наша ўспрыманне беларускай мовы і фемінітываў ёй. Але важна памятаць, што мы насамрэч адрозніваемся. Так, гінеколог, гінекалагіня. Все правильно. Аматор, аматарка. Все правильно. Прадпрымальніца. Супер. Скакуха падаецца ў слоўніках як асноўная форма. А вось далей ужо пачынаецца больш цікавае. Майстра як назоўнік агульнага роду. Супер.
Майстриця, майстриха. Супер. Так, існують абедзве форми. Бізнесоўка, бізнесвумен. Так, супер. Альбо, як я ўжо казала, мы можам замяніць таксама назоўнікам агульнага роду бізнесоўца. Мгм. Крытыкеса. Паштальёнка, паштарка. Тут існуе шмат формаў. Ніхто не прыйшоў да кансэнсусу, які ў нас фемінітыў ад паштальёна. Крытычка, не. Крытычка, напэўна, гучыць больш як дробная крытыка. У некаторых словах, асабліва калі гэта тычыцца слоў відавочна замежнага паходжання, мы можам ужываць суфікс «ес». Гэта такія словы, як, напрыклад, крытыкеса, палітыкеса. Такіх слоў не надта шмат, але яны ёсць. Вось. Вяртаючыся да паштальёна, гэта можа быць паштальёнка, гэта можа быць паштальёнша, гэта можа быць паштальёніха нават. Паштарку я не сустракала, але мне гучыць як у цэлым натуральнае слова, якое можа прыжыцца. Важна памятаць, калі мы кажам пра фемінітывы, ёсць формы, якія ўжо прыжыліся ў мове, якія цалкам натуральныя. Напрыклад, тое, што мы часта выкарыстоўваем, не задумваючыся пра гэта нават. Доктарка, паэтка, настаўніца, загадчыца, дырэктарка. Гэта тыя словы, якія ўжо прыжыліся. А ёсць словы, якія яшчэ не ўпэўнена сябе паводзяць і адчуваюць у мове. І мы можам уплываць на тое, як яны выглядаюць і як яны фармуюцца, як яны жывуць. Таму што мова — гэта жывая рэч. Гэта не нешта статычнае, яна змяняецца, у тым ліку пад уплывам сацыяльных зменаў. І фемінітывы нам у гэтым даюць глебу для роздуму. Вось. Калі пытанняў няма, то мы можам пайсці далей тады. Добра. Фемінітывы — гэта таксама пра вобраз жанчын. Некаторыя жанчыны разглядаюць, сучасныя жанчыны найперш, разглядаюць фемінітывы як павагу, а некаторыя як абразу. Ёсць людзі... Так, секундачку, я бачу ў чаце. Паштарка. Здорава. Я не сустракала. Клас, дзякуй вялікі. Мне гучыць гэта як натуральная форма, так што да. Да, вобраз жанчын. Фемінітывы ўплываюць на тое, як мы глядзім на жанчын у соцыуме. І ці ўжываем мы фемінітывы у паўсядзённым маўленні, у літаратуры, у медыа. Гэта так ці інакш уплывае на вобраз жанчын. Некаторыя жанчыны лічаць, што калі іх называюць інжынеркамі, то гэта альбо эксперткамі і гэтак далей. Яны могуць успрымаць гэта як абразу. Але я лічу, што наадварот гэта праява павагі. Таксама, напрыклад, Кузьма Чорны
зноў жа не сказаць, каб ён быў вельмі феміністычна скіраваны, але ён казаў, што для яго гэта праява павагі ўжывання жаночых формаў. Таксама, калі мы ўжываем фемінітывы, асабліва калі гэта тычыцца прафесіяў, гэта стварае бачнасць. Мы бачым, што жанчыны прысутныя ў гэтай сферы прафесійнай. Яны маюць месца у гэтай сферы і могуць тут быць і існаваць. І таксама могуць канкураваць з мужчынамі за пэўныя прафесіі. І які гэта мае ўплыў? Я мяркую, што ўплыў гэтага вельмі вялікі. Таму што калі мы кажам я люблю гэтую паэтку, мы разумеем, што вядзецца гаворка пра жанчыну. Я люблю гэтага паэта. Напэўна, вобраз, які паўстае ў галаве, калі хтосьці гэта скажа, гэта вобраз мужчыны найперш. Таму калі мы хочам стварыць вобраз жанчыны яскравы, каб не было блытаніны, пра што мы кажам, варта ўжываць фемінітывы. Таксама я думаю, што чым больш фемінітывы ўжываюцца ва ўсіх сферах жыцця, тым больш адчування роўнасці. Таму што калісьці некаторыя прафесіі былі недаступныя жанчынам. І гэта насамрэч было не так даўно, як нам можа падавацца. Калісьці нельга было сабе ўявіць, што жанчына можа быць доктаркай, адвакаткай, кім заўгодна, так? Але сёння гэта цалкам звычайная з'ява. І таму, напрыклад, некаторыя фемінітывы больш могуць падавацца нам больш натуральнымі, калі справа вядзецца пра, напрыклад, хатнія справы, так? Таму што гэта звыклая з'ява гаспадыня, да, там не магу зараз прыдумаць якое-небудзь іншае слова, але іх шмат. Але калі справа тычыцца нейкіх пасадаў, асабліва калі гэта высокія пасады, то гэта можа выклікаць нейкія пытанні. Прэзідэнтка, лідарка. Так, секундачку, Вольга, зараз я бачу вашу руку. І варта падумаць, а чаму высокія пасады, фемінітывы, які тычацца высокіх пасадаў у грамадстве, выклікаюць у нас пытанні і дыскамфорт. Так, Вольга, калі ласка. Ну, у мяне якраз ёсць выдатная ілюстрацыя. У школах мы ўсе падпісвалі сшытак вучаніцы вучаніка, ну, ученіцы ученіка. Калі я была студэнткай, там ужо, я памятаю, прыйшла ў аддзел студэнцкі, там трэба было нейкую анкету запоўніць, і там на бланку было студэнта выключна. Ну, але ясна, што там можна было паправіць, і гэта быў канец нулёвых, відаць, і ўжо там нікога не здзіўляла. І гадоў 10-15 таму мая калега, калі яна вось была аспіранткай і абаранялася, ёй давялося адбівацца і дамагацца, каб ёй дазволілі ў аўтарэфераце напісаць слова аспірантка. Вось такая дынаміка. То есть школьнікі, школьніцы нікога не здзіўлялі, студэнткі, студэнты таксама ў пэўным часе ўжо было звыкла, а чым вышэй паводле кар'ернай лесвіцы, паводле нейкай рангавасці, іерархіі, тым, натуральна, больш паўставала пытанняў, а навошта фемінітывы? Абсалютна. Абсалютна, дзякую вялікі, гэта цудоўны ўзор, які да, цалкам пацвярджае той тренд, пра які я казала. Чым далей, тым больш узнікаюць пытанні, а навошта нейкую увагу да гэтага прыцягваць? Можа быць, варта задацца пытаннем, калі выклікаць
калі фемінітывы вышэйшага рангу выклікаюць пытанні. А чаму? Чаму у нас ніжэйшыя фемінітывы не выклікаюць пытанняў, а вышэйшыя выклікаюць? Прабачце, яшчэ дадам. Мгм. Я люблю ў такім выпадку адказваць, ну, калі вам усё роўна, ну, калі мне кажуць, ну, ўсё роўна ж, ну, і так ясна. Дастаткова аднаго слова. Я кажу, калі дастаткова аднаго слова, давай ты будзеш аспірантка ці доктарка навук Вася Петрова. І адразу тады неяк сумеецца суразмоўца. Абсолютно. Абсолютно. Дзякуй за каментар. Калі ёсць нейкія пытанні, давайте мы, можа быць, іх разбярэм перад тым, як перайдзем да інклюзіўнай мовы. Да, Дар'я, я ці правильно розумію, що все ж таки питання фемінітиву – це хоча питання, ну, умовно кажучи, політичне, чим питання граматичне? Абсолютно. На дадзены момант абсолютно, тому што зноў жа, калі мы разглядаем выключна таксама вялікае пытанне, наколькі мы можам нешта разглядаць выключна з моўнага, то бок лінгвістычнага, напрыклад, ці філалагічнага пункту гледжання. Тому што мова гэта інтэрдысцыплінарная рэч. Да. Яна вельмі моцна змяняецца пад уплывам соцыуму і сацыяльных зменаў. Вось. Але як мы можам назіраць, гістарычна фемінітывы ў беларускай мове абсалютна натуральныя. Але то, як яны паўстаюць, гэта таксама як бы цікавае пытанне, да? Не заўсёды мы можам штосьці, нейкія лінгвістычныя ці моўныя, да, пытанні кантраляваць. Але зараз я мяркую, што гэта вельмі палітычнае пытанне. І Скончыце, я потім ще одне питання хуценьке задам. зараз, Ольга, секундочку, я доскажу. Так. І я думаю, што ужыванне фемінітываў гэта таксама своеасаблівы маркер, па якім мы можам паказаць не толькі сваю павагу да жанчынаў, але і пэўнае прыняцце і паказаць часткова свае светапогляды тым, што мы прымаем пэўныя ці ўсе, залежыць, але ў любым выпадку, феміністычныя ідэі, так? За гэтым можа стаяць больш, але гэта ўжо, напэўна, Ну, це такий в певній ступені каштовнісний вибір, наколькі я розумію. абсалютна. Так, Ольга, калі ласка. Ну, што да беларускай мовы, сведчаннем таго, што, ну, з аднаго боку, так, ёсць пэўная група лексікі і назоўнікаў, которые намінуюць асобу, которые яшчэ не адаптаваныя і яшчэ ў працэсе ідуць гэтых усіх стварэння феміністычных, ну, скажем так, гендерных пар. Вось. Але ёсць лексіка, которая ў беларускай мове вельмі даўняя, і сапраўды беларускай мове вельмі ўласцівы фемінітывы. Вось Дар'я казала пра словы агульнага роду, которые з кантэкста ясна, пра каго ідзецца, але мала таго, што там яны праз кантэкст разумеюцца, яны яшчэ маюць, у залежнасці ад граматычнага роду, яны маюць сваю парадыгму склонавую. Я маю на ўвазе, што мы можам сказаць, сустрэў калегу, даў калегу Юру ці даў калезе Вользе. Дзякую сябру, маецца на ўвазе сябра, як чалец арганізацыі, дзякую сябру Вітаўту і дзякую сябры Лане, сябра яна у дадзеным выпадку. І гэта не навіны апошніх гадоў, гэта ва ўсіх акадэмічных граматыках беларускай мовы. То бок гэта фактычна школьная праграма. Ну, проста, што праблема цяпер, што школьная праграма не так добра выкладаецца, каб усе на аўтамаце ведалі, каб гэта былі базавыя школьныя веды. Але, ў прынцыпе, гэта не навіна і не рэвалюцыя зусім у беларускай мове. Вось гэта група назоўнікаў агульнага роду. Абсолютно, абсолютно. Я таксама думала про тое, што
у беларускай мове вельмі зручная гэтая з'ява не толькі з назоўнікамі агульнага роду, але і імёнамі, якія могуць быць мужчынскімі і жаночымі. І пра гэта варта памятаць. І гэта абсалютна, як Ольга вы сказалі, школьная праграма. Напрыклад, даць Сашу, гэта мы кажам пра мужчыну. Даць Сашы мы кажам пра жанчыну. Бо нават у гэтым у нас ёсць граматычны спосаб вызначэння полавай прыналежнасці, гендернай прыналежнасці, так? Дар'я, мені тоді ще одне питання. Ось цікаво, це дискусія про використання фемінітиву. Це дискусія специфічна, скажімо, там для русської, білоруської, може бути української мови. Ці серед носьбитів інших мов так само є такий термін фемінітиви. Ці ви на цю тему розважали? Абсалютна, але гэта вельмі залежыць ад мовы. Для славянскіх моваў гэта звыклая з'ява. У некаторых славянскіх мовах фемінітывы больш звыклыя, да? Існуюць вельмі даўно. Але таксама славянскія мовы гэта мовы, у якіх род грае вельмі вялікую ролю і шмат у чым змяняецца, да? У сэнсе вядзе за сабой шэраг граматычных зменаў у структуры сказу. У іншых мовах, калі мы кажам пра індаеўрапейскія мовы, напрыклад, я займаюся, я скандынавістка, да? Займаюся скандынаўскімі мовамі, нарвежскай найперш. І у скандынаўскіх мовах ёсць род, ёсць, у сэнсе кожны назоўнік мае нейкі род, як у славянскіх мовах і беларускай, рускай, украінскай, так? Але яны зусім па-іншаму змяняюцца, іх абмежаваныя граматычныя катэгорыі. І фемінітываў амаль не існуе. Яны ёсць, але іх вельмі мала. І ў цэлым, паколькі мова не столькі залежыць ад гэтых граматычных катэгорый, то яны не напружваюцца наконт гэтага. І як бы я думаю, што гэта залежыць ад таго, наколькі складаныя граматычныя катэгорыі і наколькі яны змяняюцца ў мове. Таму што беларуская мова, да, ну, славянскія мовы, большасць славянскіх моваў патрабуюць досыць складаныя граматычныя катэгорыі. Але вялікая колькасць іншых моў абсалютна гэтага не патрабуе. І тады нібыта патрэбы фемінітыву няма. Гэта вялікая дыскусія, да, але ну, я пра ўсе мовы, конечно, не скажу. Але такая рэч. Спадзяюся, адказала на пытанне. Яшчэ бачу ў чаце нешта. Так. Добра. Тады перайдзем да інклюзіўнай мовы. Што такое інклюзіўная мова? Інклюзіўная мова гэта мова, якая базуецца на прынцыпах інклюзіўнасці і роўнасці. Зараз мы перайдзем да прыкладаў, можа быць, вам стане трошки больш зразумела, калі вы сутыкаліся з гэтым, ці, можа быць, не сутыкаліся ніколі. У беларускай мове ёсць такая катэгорыя, як спорныя назоўнікі, якая гэтую праблему абмінае альбо вырашае, в залежнасці ад таго, як вы да гэтага ставіцеся. Гаспадарства, студэнцтва, я думаю, вы сутыкаліся з гэтымі формамі. Таксама ёсць панства, яшчэ нейкія іншыя формы. Іх не так шмат, але я думаю, па гэтым узоры можна іх утвараць. Я думаю, што гэта вельмі класныя натуральныя беларускія формы, якія варта выкарыстоўваць у інклюзіўнай мове. Давайте глядзім на прыклады.
Так, зараз я пагляджу, што у чаце. Товариство, абсолютно. Угу. Есть такая речь, как гендер-гэпы. Что такое гендер-гэпы? Гэп у англійській мові, тап, у перакладзе з ангельскай разрыв прамежак. Гендер-гэпу мы аддзяляем канец слова, які нясе ў сабе паказнік роду. Гэта аддзяленне існуе як сімвал уключэння іншых гендерных формаў. Давайте паглядзім на прыклады. Вось, напрыклад, такі сказ. Журналіст К думал, что одна не паспеет дапісаць тэкст. Ёсць некалькі варыянтаў гендер-гэпу. Гэта можа быць ніжняе падкрэсліванне, як у першым варыянце студэнткі, альбо гэта можа быць двукроп'е, студэнтка, напрыклад, у гэтым выпадку. Для чаго гэта? Гэта для таго, каб паказаць, што калі мы кажам пра нейкую групу, мы ў гэтую групу ўключаем усіх, да? Найперш. Але таксама гэта можа быць для паказання небінарнасці. Гэта трошкі асобная тэма, але гендер гэта сацыяльны канструкт, да? І не ўсе людзі з'яўляюцца гендерна-бінарнымі. І некаторыя людзі выкарыстоўваюць гендер-гэпы ў датычэнні да сябе і да іншых, каб паказаць сваю небінарнасць. Так. Угу. Так, абсолютно. Я гэта скапіравала. Гэта папулярная памылка, я з ёй ўжо сутыкалася, і таму я, дарэчы, не люблю гендер-гэпы, таму што яны датычаць не толькі назоўнікаў, а тады трэба там увесь сінтаксіс глядзець, і, у прынцыпе, за многа працы, которая пасля на выхадзе выглядае штучнай канструкцыі. Таму гендер-гэпы гэта для мяне такія мыліцы, і лепш шукаць іншыя сродкі. Ну так, я таксама ў тэкстах лепш напишу ўжо ў такім выпадку удзельнікі і удзельніцы, вот, чым удзельнік праз гэпцы. Так, для мяне таксама гэта пытанне, ну, у цэлым гендер-гэпы гэта вялікае пытанне, па іх няма нейкага кансэнсусу, не толькі ў беларускай і ў рускай мовах. Вось, я хацела вас спытаць, шаноўнае спадарства, зборны род, як вы лічыце, якія плюсы і мінусы выкарыстання гендер-гэпаў? Можаце голасам, можаце ў чаце, як вам зручна. Я не бачыла пакуль плюсаў я не бачыла фактычна. Апроч як хіба, калі трэба паказаць уменне валодання гэтай метамовай і належнасці да пэўнага, там, допустим, да пэўнага асяроддзя. Карацей, гэта фактычна можа быць карпаратыўным пэўным маркерам, ідэалагічна карпаратыўным. Але ў натуральнай мове я зручнасці не бачу, і я адчуваю гэта як штучны нейкі кампанент. Вельмі рэдка ён бывае, дарэчы, вельмі рэдка. А асабліва, калі яго трэба яшчэ ўслых прачытаць, вось пасля, калі там, допустим, пісьмовы тэкст пішацца, а пасля яго трэба агучыць, ну, гэта праблема. Я пра гэта трошкі пазней скажу. Да? Яшчэ штось вы хацелі сказаць? Не? Добра? Я сказал, что у ситуациях, калі аудитория каштоўнасці для іх з'яўляюцца каштоўнасці менавіта не бінарнасць, калі гэта не толькі размова пра мужчын і жанчын, але і пра інклюзію розных іншых груп, тады ці ёсць нейкая альтэрнатыва гендер-гэпу? Сергей, на жаль, вельмі кепска чуваць. Да, Сергей, может быть, паўтарыце гурамчэй просто. Я маю на ўвазе у сітуацыях, калі для мэтавай групы менавіта каштоўнасна не акрэсліваць нейкую групу толькі ў катэгорыі мужчыны і жанчыны, ці ёсць нейкая альтэрнатыва гендер-гэпам? Пакуль што не бачыла. Пакуль што толькі такі спосаб
вынайшлі. Я думаю, што зноў жа гэта тэма, якая зараз актыўна развіваецца. Паглядзім, можа быць, штосьці новае з'явіцца. Ганна, калі ласка. Рука знікла. Была рука знікла. Знікае пытанне? Ці можа ўжо на гэта Так, дякую. Так, я перебрала руку, бо думала, що вже активувала мікрофон, але Мгм. відавочно, що ні. Для мене гендер-гепи, наприклад, ну, скажем так, что я до іх не ставлюся ані позитивно, ані негативно, хоча для мяне гэта просто звыклы такі крок да развязання праблемы. Відавочна, што ў будучыні мы нейкім часам знойдзем развязанне гэтай праблемы, але гэта просто супер файны крок, да, што гэта не нейкае прыклад таго, як мы мусім усе, напрыклад, ужываць гэта у пісьме ці там, не ведаю, у маўленні дзесьці, як гэта называецца? Ну, скажем, гэтыя словы, да, каб паказаць, што да каго мы звяртаемся. Гэта проста крок да развязання праблемы ў будучым. Таму мне здаецца, што гэта агульна файна. Мгм. Дзякуй. Так, я думаю таксама, што гэта не канцавы нейкі прыпынак, а прамежкавая станцыя, да? Па дарозе да чагосьці. Я мяркую, што гэта можа быць класна у пэўных абставінах. Па-першае, калі гендер-гэпы актуальныя у цэлым толькі калі гаворка вядзецца пра пісьмо, так? Таму што калі гэта нешта размоўнае, да, калі мы альбо чытаем, альбо размаўляем, я думаю, што лепш ужываць, гэта не суперзручна, але лепш ужываць удзельніцы і удзельнікі, да? Мы проста ўжываем і жаночую, мужчынскую форму, і такім чынам мы праяўляем інклюзіўнасць у гэтым. Калі мы на пісьме хочам выкарыстоўваць гендер-гэпы у знак інклюзіі, гэта мае свае мінусы, таму што тэкст візуальна робіцца больш складаным. І для чытача, і чытачак, вось, але таксама і для тых, хто гэты тэкст піша, гэта ускладняе працэс напісання. Няважна, гэта нейкі літаратурны тэкст, ну, у сэнсе мастацкі, да? Ці нейкі іншы, так? Што рабіць небінарным асобам? Небінарныя асобы самі гэта вызначаюць пакуль што. У тым, што я бачыла, небінарныя асобы найперш выкарыстоўваюць гендер-гэпы. Яны таксама у ангельскай заменнік they выкарыстоўваецца вельмі шмат, ўжо агульна прынята. Для так, абсалютна. Небінарныя асобы, калі карыстаюцца ангельскай мовай, выкарыстоўваюць заменнік they, them. У беларускай мове я не бачыла, каб прыйшлі да нейкага кансэнсусу. Вось. Таму кожны для сябе выбірае, што яны робяць. Але ў беларускай мове ёсць вельмі класнае слова асоба, да? Якое абсалютна не мае, ну, у сэнсе, яно мае род, да? Але но гендерна-нейтральнае. І мы можам гэтае слова гендерна-нейтральнае паўсюль ставіць, і яно вельмі класнае рашэнне для нас. І ў катэгорыі небінарнасці, і ў катэгорыі інклюзіі.
Вось. Да. Калі ёсць яшчэ нейкія каментары ці пытанні, задавайце, будзем глядзець. Вось, у цэлым, я сваю прэзентацыю на гэтым сканчваю. Я з табою Захоч... зараз паралельна спрабавала, прабачце, Мгм. нагугліць і не знайшла хуткім пошукам. Пару гадоў таму, ну, не, даўней, да 20-го года яшчэ была медыйная сітуацыя, калі ў Беларусь не пусцілі нейкую небінарную асобу, актывіст падкрэслення Q, і, Мгм. па-мойму, яна якраз ці яны называлі сябе ў множным ліку, прынамсі так у беларускіх медыях падавалася. Але, на жаль, не магу цяпер гэты кейс нагугліць, не Мгм. магу нават з краіны не магу суаднесці, ну але яўна нейкія заходнія краіны не славянскамоўная асоба была. Хорошо. Ну, зноў жа, з таго, што я бачыла, небінарныя асобы, з якімі я асабіста знаёмая і мела нейкі кантакт, яны ўжывалі якраз яны вызначалі свае заменнікі, некаторыя з іх выкарыстоўвалі яны, я думаю, па кальцы, па аналогіі з ангельскай, да? Альбо яны вызначалі, што в датычэнні да мяне можна выкарыстоўваць любы заменнік. Вось, то бок гэта пытанне зноў жа пакуль што вельмі развіваецца і няма кансэнсусу па ім. Вось, але я захочу вас усіх ужываць фемінітывы у паўсядзённым маўленні і ва ўсім, што вы пішаце, кажаце, робіце. Вось, і таксама часам трошечкі думаць пра інклюзію, пра то, як можна зрабіць тэксты ці прамовы больш інклюзіўнымі. Як напісаў Віталд, супер, мне вельмі падабаецца гэтае рашэнне з асоба, якая піша, асоба, якая... Гэта не супер эканамічна з пункту Колежні стилістики так собі кульгає трохи, ну але... Так, але з пункту Трэба. гледжання інклюзіі гэта нашмат лепш.